Казочки з Альтаночки. Вітаю вас, мої маленькі хлопчики і дзяўчынкі. З вами Усмешка і час казки. Як адпачываў пад'ёмны кран. Увесь тыдзень працавалі на будоўлі два пад'ёмныя краны. А калі прыйшоў выходны дзень, яны вырашылі паехаць за горад, за высокія пагоркі, за блакітную рэчку, за зялёную паляну адпачыць. І толькі яны разлегліся на мяккай траўцы сярод духмяных кветак, як побач з'явілася медведзіня і жаласна заскуголіла. Я упусціў сваё вядзёрка, і яно звалілася ў раку. Калі ласка, дастаньце мне яго. Ну ці ж ты не бачыш, што я адпачываю, адказаў адзін пад'ёмны кран. А другі сказаў: добра, вядзёрка дастаць, не муры будаваць. І выцягнуў пад'ёмны кран вядзёрка, аддаў медведзіняці і падумаў: цяперака і адпачыць можна. Але ж дзе там? Прыскакала на палянку зялёная жабянятка. Вельмі шаноўны пад'ёмныя краны, калі ласка, прашу вас, выратуйце майго браціка. Ён скокаў і заскочыў на дрэўца, а злезці не можа. Але ж я адпачываю, адказаў жабяняці адзін кран. А другі сказаў: добра, жабянятка ратаваць, не камяні цягаць. І зняў з дрэва гарэзлівая жабяня. Барэкеке, квак-квак, які добры пад'ёмны кран. Заквакалі удзячныя жабяняткі і паскакалі на выперадкі да балота. Так ты ніколі не адпачнеш, заскрыпеў адзін пад'ёмны кран. Адпачну, весела адказаў іншы і паклаў сваю доўгую стралу на сасновую галінку. Ах, скрыкнула рудая вавёрачка, гаспадыня сасны, як добра, што вы да мяне завіталі. Усё лета я збірала на зіму грыбы, а зацягнуць у дупло кошык не магу. Калі ласка, дапамажыце мне. Добра, з радасцю адказаў пад'ёмны кран. Кошык падняць, не вагоны разгружаць. Узняў кран кошык з грыбамі і паставіў у самае вавёрчына дупло. Дзякуй, вялікі дзякуй, мілы пад'ёмны кран. Вы мне так дапамаглі. Ну што вы, сарамліва адказаў пад'ёмны кран. Ну, гэта такія дробязі. Цяперака пад'ёмны кран мог і адпачыць. Ды толькі прыйшоў час збірацца дамоў. Надышоў вечар.
Развітвацца з пад'ёмным кранам прыйшлі зялёныя жабяняткі, маленькая медведзяня ды рудая вавёрачка. Стралу пад'ёмнага крана упрыгожваў маляўнічы букет палявых кветак, падарунак лясных жывёлак. «Ну, як вы адпачылі?» – запытаўся у пад'ёмных кранаў іх сябар бульдозер. «Я», – адказаў адзін пад'ёмны кран, – «увесь дзень прасядзеў на траўцы, нічога не рабіў, але чамусьці вельмі стаміўся. Спіна баліць, усё скрыпіць». «А я адпачыў цудоўна», – сказаў другі і даў панюхаць бульдозеру палявых кветак. «А я і не ведаў, што ты любіш кветкі», – усміхнуўся бульдозер. «А я і сам не ведаў», – адзначыў добры кран і рассмяяўся. Канец. Гэта былі казачкі. Казачкі з альтаначкі. А я развітваюся з вамі. Да новых казачных сустрэч!